Калі вядзеш яго пад руку ў сталоўку, ён пытаецца, сёння ёсць сонца на небе ці сонца няма. Галоўны рэдактар маладзечанскай рэгіянальнай газеты Аляксандр Манцевіч расказаў пра тое, што іншы пажылы палітвязень Вацлаў Арэшка за кратамі цалкам аслеп. Ад гэтага ён моцна пакутуе, але пенсіянера працягваюць трымаць у калоніі. Сёння ён нічога не бачыць. Вы разумееце, што днём яго нехта падвядзе, дапаможа прайсці, ноччу ён устае па сваіх патрэбах і шубуе доўгім калідорам, спатыкаецца, падае, з яго цячэ кроў, і так адбываецца неаднаразова. Сітуацыя становіцца горш. Ён піша пісьмы жонкі пад трафаретку, якую яна яму прыслала. Лісты ад яе чытаюць яму іншыя зняволеныя. Вячеслаў Арэшка, ён не адзіны такі. Такія ёсць людзі, якія страцілі і страчваюць сёння там здароўе. Прашу усіх, хто ў стане дапамагчы, каб дапамог.